Новыя старшыні райвыканкаму прыступілі да сваіх абавязкаў у Аршанскім і Чашніцкім раёнах. Леонид Пянькоўскі атрымаў згоду дэпутатаў на прызначэнне, узначаліў аршанскую вертыкаль, а кандыдатуру Леонида Пляшко падтрымалі дэпутаты Чашніцкага раёна. Якія задачы пастаўлены перад кіраўнікамі ў матэрыяле Юліі Устінавай. Орша – буйны індустрыяльны цэнтр і спрыяльны рэгіён для сельскагаспадарчай вытворчасці, адзначыла кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова. Зараз паўднёвы край Віцебшчыны павінен атрымаць новы імпульс развіцця. Веды і вопыт новага кіраўніка трэба рэалізаваць тут у поўнай меры. Сегодня те задачи, которые стоят, это прежде всего завершение посевной. Это задачи, которые поставлены президентом по трудоустройству граждан. А здесь есть проблемы в Аршанском районе. Это задачи по заработной плате, по росту заработной платы и по сдерживанию цен. Леонид Пянькоўскі доўгі час узначальваў Бешанковіцкі раён, які з яго прыходам увайшоў у лік лідараў у Віцебскай вобласці. Але і Орша не чужая новаму кіраўніку. Менавіта тут ён пачынаў сваю працоўную дзейнасць. Ён ведае, якія задачы неабходна будзе вырашаць у самыя кароткія тэрміны. Асноўная ўвага прамысловаму комплексу. В первую очередь, я сразу же займусь промышленностью города Орша. Как локомотив это потянет за собой социальную сферу, которая находится здесь на территории. И, конечно, дополнительно открыть новые предприятия, новое производство. Прыярытэты – занятасць насельніцтва, павышэнне заработнай платы, мадэрнізацыя прадпрыемстваў. Усё гэта цесна ўзаемазвязана, і ўсё гэта складаючае паспяховага развіцця раёна. Праз тыдзень у Оршы запланавана выязное пасяджэнне ўрада, якое вызначыць стратэгію работы. Мы хотим предложить правительству на базе Аршанского района и создать те льготные условия для инвесторов. Мы должны их привлечь, мы должны создать условия. Мы должны создать льготные условия по кредитованию, по процентным ставкам, по компенсации процентных ставок. О том, чтобы сегодня малый микробизнес, частного предпринимателя кредитовать бизнес-план и конкретный проект. На пазачарговай сесіі Чашніцкага райсавета на пасадзе старшыні раённага выканаўчага камітэта зацверджаны Леонид Пляшко. Да назначэння старшынёй Чашніцкага райвыканкама Леонид Пляшко доўгі час узначальваў камітэт па сельскай гаспадарцы Віцебскага аблвыканкама. Потым займаў пасаду дырэктара галоўнай дзяржаўнай інспекцыі па насенняводстве, каранціне і ахове раслін. Леонид Владимирович достаточно опытный и грамотный человек, прошел серьезную школу. Мы в рабочем порядке отработаем план развития Чашніцкого района, определим перспективы развития как в селе, так и в промышленности. Прэзідэнт надае пільную ўвагу кадрам, якія працуюць на месцах, адзначыла Наталья Качанова. Гэта людзі, за плячыма якіх не проста тэрыторыі, а прамысловасць, сельская гаспадарка, сацыяльная сфера і, самае галоўнае, жыхары з іх праблемамі і клопатамі. Хацелася б, каб гэта прызначэнне было ўдалым. Юлія Устінава, Александр Прыстаўка, навіны Орша, Чашнікі.